У Беларусі зноў растуць заробкі, але пакуль інфляцыя іх абганяе. Падстанцыйная прадукцыя гарадзенскага азоту бесперашкодна трапляе ў еўразвяз, а махляры прыдумалі новыя схемы, каб выцягваць грошы з беларусаў. Гэта і не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Вітаю! Віталь Бабін разам з вамі запрашаю на выданне. Што лепей, зарабляць больш ці менш? Не спяшайцеся з адказам на гэтае, здавалася б, парадаксальнае пытанне. Паводле ўладаў, якія хваляцца чарговымі статыстычнымі звесткамі пра рост даходаў беларусаў, шмат якія праблемы айчыннай эканомікі выкліканыя якраз-такі ростам нашага з вамі дабрабыту. Як гэта магчыма, высвятляў Валера Руселік. Дабрабыт расце, ды яшчэ як. Апублікаваная статыстыка рэальных даходаў беларусаў. І ўсё б добра, вось толькі сказаўшы А, улады чамусьці не спяшаюцца сказаць Б. Паводле Белстату за першыя 5 месяцаў сёлета рэальныя наяўныя грашовыя даходы грамадзянаў выраслі на 10,5% у параўнанні з аналагічным леташнім перыядам. Вось толькі рост гэты запавольваецца, даслоўна за месяц мінус 0,3%. Гэта азначае паступовае ахалоджванне эканомікі. І мы гэта паступовае ахалоджванне бачым і ў росце ВУП, бачым і ў росце даходаў, бачым у падзенні, напрыклад, нашага экспарта, ён скарачаецца, не расце. І мы бачым самае галоўнае для Беларусі гэтае ж ахалоджванне ў Расіі. І гэта чаканая з'ява, дадае эканамістка Настасья Лузгіна. Па-першае, інфляцыя таксама паскараецца, а таму і з'ядае рэальныя даходы ўсё больш. Хай нават колькасць нулёў у гаманцы застаецца ранейшая. Ну і па-другое, каб рэальныя даходы сапраўды раслі надалей, іх трэба рэальна зарабляць. Доходы растут намного более активно, чем идет рост производительности труда. Это означает то, что на предприятия увеличиваются у них издержки за счет вот этого опережающего роста зарплат. И, безусловно, так бесконечно они в тех же темпах повышать ее не могут, потому что они могут просто в результате выйти в хронический минус. Да таго ж толькі за першыя 4 месяцы гэтага года спажывецкі імпарт вырас на 14,5%. Чым большыя даходы, тым больш беларусы купляюць якаснейшыя імпартныя тавары. Адпаведна, айчыннае гандлёвае сальда прасядае. Адначасова большыя заробкі цягнуць і большыя цэны. Атрымліваецца замкнёнае кола. Будзеш зарабляць больш, будзеш жыць горш. А хочаш жыць лепш, зарабляй менш. Ну і як разарваць гэтае парадаксальнае кола? Каб разарваць гэты парадокс, трэба займацца не напіхіваннем бескаштоўных грошай, якія вядуць да інфляцыі, а трэба займацца вытворчасцю. Трэба, каб у нас прадукцыйнасць працы на кожным прадпрыемстве расла хутчэй за заробкі. І для гэтага, дадае эканаміст, ёсць вядомыя ва ўсім свеце рашэнні: аўтаматызацыя, сучасныя тэхналогіі і сучасныя схемы пабудовы бізнес-працэсаў. Аднак на гэта грошай у беларускім бюджэце няма. Валер Руселік, Белсат. У арсенале злачынцаў з'яўляюцца новыя спосабы выманіваць грошы з рахункаў даверлівых асобаў. Ад званкоў з мэтай анкетавання да так званых лістоў шчасця за перавышэнне хуткасці і запісаў на падачу дакументаў на візу. Пра чарговыя прыдумкі махляроў Ірына Драфійчук. Больш за 68 тысяч рублёў на рахункі аферыстам. 62-гадовая жыхарка Віцебску сталася ахвяраю тэлефонных махляроў. У новай схеме выцягвання грошай ілжэменеджер сотавага аператара звязаўся з ахвяраю праз Viber і паведаміў, што нумар нібыта заблакавалі праз незаконнае выкарыстанне. Звонок мгновенно переключили на лжеследователя, который запугал женщину. Якобы ее данные использовали в преступлениях, грозил обыском и последствиями. Лжеследователь выведал персональные данные и размер сбережений, утверждая, что для доказательства непричастности нужно срочно сотрудничать и задекларировать все деньги. У чэрвені такі выпадак адбыўся ў сталіцы. Тады 73-гадовы Мянчук праз кур'ера перадаў махлярам, якія назваліся працаўнікамі Белтэлекаму і следчага камітэту, $400 000. В первую очередь подвержены лица пенсионного возраста,
ввиду их того, что их доверчивости, их необразованности, их того, что они, как правило, отстают от прогресса. А преступники, они прогрессивные, они знают, куда можно бить по потерпевшему. Это достаточно распространенная ситуация во всех странах. Яшчэ одна новая для Беларусі схема махлярства, так званы памылковы перавод. Калі на вашу карту нечакана прыходзяць сродкі ад незнаёмцаў. Праз нейкі час махляры просяць вярнуць грошы на пэўны рахунак, выманьваючы рэквізіты ахвяры. У сённяшняй Беларусі раскрываць такія злачынствы нялёгка. Раньше существовал обмен информацией в киберпреступности по национально-контактным пунктам в МВД и широко, а также по линии Интерпола. Но так как Беларусь часто использует с 2020 года, в основном очень часто, этот инструмент в политических репрессиях, белорусские запыты остаются без разглядания. Каб не трапіць у пастку махляроў, падазроныя размовы трэба спыняць і адразу ж звярнуцца ў банк, міліцыю або да аператара сотавай сувязі ў залежнасці ад таго, кім назваліся злачынцы. Званіць у гэтыя установы трэба на спраўджаныя нумары, а не тыя, што даюць махляры. Ірына Дарафейчук, Белсат. У суседняй Літве заклікалі стварыць дронавую заслону пасля залёту расійскага беспілотніка з Беларусі. Эту ідэю прасоўвае еўракамісар у справах абароны і космасу Андрус Кубілюс. Паводле задумы, дзяржавы рэгіёну выкарыстоўвалі б свае БПЛА для назірання за мяжой і стварылі сістэму, якая б не прапускала чужых дронаў. 11 ліпеня расійскі беспілотнік Гербера праляцеў праз Беларусь і упаў на літоўскай тэрыторыі блізу мяжы з нашаю краіною. Міністэрства ўнутраных спраў Літвы і служба аховы дзяржаўнай мяжы заявілі, што самастойна працуюць над дронавай бяспекай. Аднак пакуль гаворка толькі пра ўмацаванне нацыянальнай мяжы, а не рэгіянальны агульны праект. Тым часам з'явіліся новыя звесткі пра расійскі дрон, збіты ў паветранай прасторы Беларусі 12 ліпеня. Паводле маніторынгавай ініцыятывы Deep State UA расійскі беспілотнік праляцеў амаль 500 кіламетраў уздоўж беларуска-украінскай мяжы паўз Гомель, Мазыр і Пінск. Калі яму заставалася крыху больш за 100 кіламетраў да Польшы, беларускія вайскоўцы збілі яго з верталёта Ми-24. Лукашэнкаўскія бізнесоўцы абыходзяць санкцыі, а прыбыткі ад шэрага экспарту абмінаюць рэспубліканскі бюджэт. Беларускі расследавальніцкі цэнтр у супрацы з рабочым рухам раскрылі новыя маршруты гандлю беларускімі азотнымі ўгнаеннямі насуперак уведзеным у 2021 годзе заходнім абмежаваннем. Як прадаюць і ў якіх кішэнях трымаюць прыбыткі, апавядзе Юлія Цяльпук. Беларускі расследавальніцкі цэнтр паказаў, што праз гаманцоў Лукашэнкі горадня Азот губляе большыя грошы, чым праз санкцыі. Як да гэтага дайшло? 2021 год. Прамысловы гігант горадня Азот трапляе пад санкцыі захаду і больш не можа экспартаваць сваю прадукцыю ў еўрапейскія краіны. Так званы спецэкспарцёр Гриком, першая фірма-пракладка, створаная прадпрыемствам для абыходу заходніх санкцыяў, зарабляе 1% ад адпускнога кошту азотных угнаенняў, што было ўзгоднена Белнафтахімам і Саўмінам, бо зарабляць мае сапраўдны вытворца – горадня Азот. З-за таго, што было паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну, кошты на газ падскочылі, а гэта сыравіна для азотных угнаенняў. Яны пачалі зарабляць вялікія грошы, і на гэтую кармушку наляцелі гаманцы Александра Лукашэнкі. У Еўропе, якая адмовілася набываць расійскі газ, кошты на гэтае паліва выраслі ў 2,5 разу. Беларусь жа па-ранейшаму атрымлівала таннае расійскае паліва і танна вырабляла угнаенні. Новым спецэкспарцёрам зрабілася таварыства «Тэхнаспецтрейдинг». Першы гулец – кампанія, звязаная з Арменам Аруцюнянам, блізкім да Сергея Цецерына, які ў сваю чаргу ёсць сябрам Александра Лукашэнкі. Кампанія перапрадавала карбамід еўрапейскім і дубайскім кліентам ад 19 да 31% даражэй, чым брала на Гродна-Азоце. Дакладна такую ж розніцу на продажах мела і фірма, звязаная з Мікалаем Вараб'ём, яшчэ адным набліжаным да Лукашэнкі бізнесоўцам.
Рэнтабельнасць горадня Азоту адышла на другі план. Выдаткі спецэкспартёра раслі. На фірмовы баланс тэхнаспецтрейдинг набываў аўтамабілі прэміум-класу, смартфоны апошняй генерацыі і выдаваў пазыкі Армену Арутюняну і звязаным з ім кампаніям. Але галоўнае, што паміж пракладкай і канцовым пакупніком паўстала яшчэ два пасярэднікі. І маємо у сумі выручку, якая складае 54% ад цаны, па якой Гродна Азот прадае ўгнаенне. То бок прыбытак для Арутюняна складае каля $140 на адной тоне. Наступным спецэкспартёрам у азотную галіну уціснуўся Віктор Шейман і ягоная кіпрыёцкая кампанія «Ростумел Холдинг Лімітэд». Кошт працы гэтага пракладачнага ланцуга яшчэ вышэйшы – 72% адпускной цаны беларускага вытворцы. Обход санкций во внутренних документах мы бачили, они оценивали на $20. В гаманце Александра Лукашенки наварваюць себе $170 на тоне, а при тым, што паводле указа Белнафтахіма яны не маюць права сабе зарабляць прыбытак з вышаперацыйнай дзейнасці. Беларускі расследавальніцкі цэнтр падлічыў, што летась паслугі прыватных фірмаў пракладак каштавалі гарадзенскаму прадпрыемству мінімум $35 мільёнаў. Юлія Цяльпук, Белсат. У сталіцы Еўразвязу Брюсселі адбылася канферэнцыя ў справе бяспекі парламенцкай асамблеі НАТО ў супрацы з еўрапейскім парламентам. Асноўная тэма – супраца дзвюх структураў і ўмацаванне дэмакратычнай устойлівасці на кантыненце. Удзел у ёй узялі каля 70 парламентароў з краінаў-сябраў НАТО і партнёрскіх дзяржаваў, а таксама прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Алесь Сіліч. На сённяшняй сустрэчы гаворка ішла найперш пра бяспеку на еўрапейскім кантыненце, палітычную стабільнасць і выклікі, з якімі сутыкаюцца дэмакраты. Асобна падкрэслівалася значэнне супрацы паміж парламентамі як інструменту для кансалідацыі міжнародных намаганняў у супрацьдзеянні аўтарытарызму і падтрыманні правоў чалавека. Свет вакол нас робіцца ўсё менш прадказальны і больш нестабільны. Сітуацыя на Блізкім Усходзе выклікае сур'ёзную заклапочанасць, а расійская агрэсія супраць Украіны працягвае нішчыць чалавечае жыцце. Наступствы ўсяго гэтага нясуць пагрозу не толькі нашаму кантыненту, але і шырэйшай дэмакратыі ды глобальнай сістэме бяспекі. Падчас канферэнцыі асаблівую ўвагу надалі Беларусі. Святлана Ціхановская упершыню выступіла перад парламенцкай асамблеяй НАТО пасля вызвалення мужа Сергея. Яна заклікала парламентароў трымаць беларускую тэму на міжнародным парадку дня і падтрымліваць грамадзянскую супольнасць, якая працягвае змагацца за перамены. Тыя парламентары, якія працуюць у момантах бяспекі, зараз могуць быць найбольш таксама карыснымі, бо бяспека не можа быць без незалежнай свабоднай Беларусі без Лукашенка, і таму яны прасоўваюць гэтай ідэі. Мы павінны разумець, што парламентары гэта не людзі, якія прымаюць канкрэтнае рашэнне па палітыцы дзяржавы, гэта людзі, якія могуць рабіць рэзалюцыі, могуць падымаць Беларусь на павестку ў сваіх краінах. Прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці таксама звярталі ўвагу прысутных дэпутатаў на неабходнасць паслядоўна падтрымліваць нашу краіну. А гэта салідарнасць з палітычнымі вязнямі, санкцыйны ціск на рэжым, значна больш жорсткі, заісны, а таксама доўгатэрміновая стратэгія, якая залучае Беларусь у еўрапейскую сістэму бяспекі. Для нас важна, каб вось тут у галаве у кожнага парламентара было разуменне, што без Беларусі нельга адбудаваць бяспечную архітэктуру Еўропы. Вот гэта самая галоўная мэта і задача, якая стаіць зараз перад прыхільнікамі пераменаў Беларусі. І тое, што робіць Святлана Ціхановская і яе каманда. Беларуская дэлегацыя таксама заклікала не траціць пільнасці і працягваць падтрымліваць тых, хто змагаецца за дэмакратыю ў нашай краіне. Алесь Сіліч, Белсат, Брюссель. Тым часам міністры замежных спраў краінаў Еўразвязу на паседжанні ў Брюсселі так і не змаглі прыняць 18-й пакет санкцый у дачыненні Расіі. Пра тое, што аб'яднаная Еўропа блізкая да дасягнення пагаднення ў пачарговых абмежаваннях, заяўляла кіраўніца знешняй палітыкі Еўразвязу Кая Калас. 18-й пакет санкцый супраць Расіі за ўварванні ва Украіну скіраваны на энергетычныя даходы Масквы і банкі і вайсковую прамысловасць. У тым ліку у ім зніжаная столь цэнаў на расійскую нафту.
Паведамлялася таксама пра запланаванае пашырэнне сектаральных абмежаванняў для Беларусі, між іншага ўвядзення поўнай забароны на аперацыі з беларускімі банкамі. Еўрапейская камісія прапанавала пакет у мінулым месяцы, блакуе яго прыняцце Словаччына, якая патрабуе гарантыяў фінансавай бяспекі пра спыненне паставак расійскага газу ў Еўропу. Напярэдадні супраць разліку ў столі цэнаў расійскай нафты выступіла і Мальта. Сенат США адклаў разгляд закону аб увядзенні 500% тарыфаў для пакупнікоў расійскай нафты. Сенатары палічылі, што ён не патрэбны праз самастойныя дзеянні Трампа. Учора амерыканскі прэзідэнт нарэшце зрабіў сваю гучную заяву, якой свет чакаў з мінулага тыдня. Што праўда, яна мала каго ўразіла, хутчэй здзівіла, як адрэагаваў свет у матэрыяле Антона Бяздольнага. ЗША, Нарвегія і Нямецчына ўжо працуюць над перадачай Украіне сістэмаў Пэтрыят. Пра гэта напісаў у сваім тэлеграм-канале Владзімір Зялensкі пасля тэлефонных размоваў з Дональдам Трампам. Я ўдзячны прэзідэнту Трампу за гатовасць падтрымліваць абарону жыццяў нашых людзей. Гэтая вайна працягваецца толькі праз Расею, толькі праз жаданне Пуціна працягваць вайну. Даставіць Украіне 17 сістэмаў Пэтрыят і іншую зброю Трамп паабяцаў падчас сустрэчы з генеральным сакратаром Маркам Руте ў Вашынгтоне. Там жа ён агучыў ультыматум Пуціну. Або цягам 50 дзён пачнуцца перамовы паміж Украінай і Расеяй, або ЗША ўводзіць 100% мыты для краінаў, якія купляюць расійскую нафту. Я спадзяюся, да гэтага не дойдзе, але я чуў шмат размоваў. Гэта толькі размовы, а потым ракеты запускаюцца ў Кіеў і забіваюць 60 чалавек. Гэта мусіць спыніцца. Кіраўнік альянсу ухваліў пастанову прэзідэнта ЗША, а падчас інтэрв'ю тэлеканалу Fox News ён звярнуўся да краінаў, што падтрымліваюць стасункі з Расеяй. Калі вы ў Пекіне ці Дэлі або ў Бразіліі, ды разумееце, што гэта датычыць і вас, вам, магчыма, варта патэлефанаваць Уладзіміру Пуціну і сказаць: «Гэй, сябра, мы ўсё яшчэ купляем у цябе тавары, але ты павінен сур'ёзна паставіцца да перамоваў наконт спынення агню або мірнай дамовы, інакш нас закрануць другасныя санкцыі, якія будуць мець беспасярэдняе ўздзеянне на Расею». Пазней у інтэрв'ю BBC Трамп чарговы раз заявіў пра расчараванне Пуціным, але падкрэсліў, што не скончыў з ім стасункаў. Нельзя воспринимать эти 50 дней отсрочки до введения тарифов на все товары всех стран, которые покупают ресурсы у России, вообще вот эти вторичные санкции в отрыве от предоставления оружия. Потому что это делается одновременно совершенно не случайно в присутствии Марка Рютте, и это очень большой поворот, во-первых, для Дональда Трампа. Прэс-сакратар Пуціна назваў заяву Трампа даволі сур'ёзнай і параіў дачакацца афіцыйнай рэакцыі расійскага прэзідэнта. Прапаганда і дэпутаты назвалі словы амерыканскага прэзідэнта абцякальнымі і несур'ёзнымі. Напярэдадні ў англамоўным акаунце ў X адносна ультыматуму выказаўся намеснік Пуціна ў расійскім савеце бяспекі Дмітрий Медведзеў. Трамп паставіў тэатральны ультыматум Крамлю. Свет здрыгаўся ў чаканні наступстваў. Ваяўнічая Еўропа была расчараваная. Расеі было ўсё роўна. З боку еўразвязу, які цяпер на патрабаванне амерыканскага прэзідэнта будзе цалкам аплочваць узбраенне для Ўкраіны, выказалася кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Кая Калас. Яна падтрымала ультыматум, аднак 50-дзённы тэрмін назвала задоўгім у час, калі гінуць мірныя людзі. Каб дасягнуць міру, мы мусім падтрымліваць Украіну і ўзмацняць ціск на Расею. Трамп паабяцаў, што зенітныя сістэмы пачнуць паступаць ва Ўкраіну ўжо бліжэйшымі днямі. Паводле выдання «Тэлеграф», нямецкі міністр абароны Борыс Пісторіус мяркуе, што пастаўкі расцягнуцца на некалькі месяцаў. Антон Бяздольны, Белсат. І да падзей у нашай краіне чырвоны ўзровень небяспекі ўвялі сёння ў Беларусі праз непагадзь амаль на ўсёй тэрыторыі краіны. На заўтра прагназуецца пераменная воблачнасць, але зноў чакаюцца дажджы, праграмяць навальніцы. А як Менск выглядаў сёння ў відэа без каментара.
Об'ективна сёння ўсё, больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Тым часам інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю, добрый вечар. У публіцыстычнай частцы нашага эфіру абмяркуем зацікаўленасць партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» фінансаваннем фонду «Байсол». Размаўляем з Андрэем Стрыжаком. А таксама пагаворым пра адмову ў легалізацыі беларусам за мяжою. Што рабіць, калі пры гэтым яшчэ і пашпарт беларускі скончыўся? Да эфіру далучыцца юрыстка Ганна Мацееўская. Не пераключайцеся. Пакуль жа запрашаю спадарства на агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Белстат падлічыў, у Беларусі цяпер 1 700 000 маладых асобаў. Гэта амаль на 200 000 менш, як было ў 2020 годзе. Куды яны падзеліся? На гэтае пытанне аўтарка старонкі Сцяпана Кубіка адказаў акадэмічны дырэктар даследчага цэнтру «Бэрок» Леў Львоўскі. Агулам, паводле экспертаў, у Беларусі дэмаграфічная сітуацыя мала адрозніваецца ад сярэднееўрапейскай. Смяротнасць у нашай краіне паступова змяншаецца. Людзі жывуць усё даўжэй, а вось нараджальнасць вагаецца значна больш. І гэта першая прычына змяншэння долі моладзі ў структуры насельніцтва. Другая – гэта эміграцыя. Вырашыць эміграваць чалавеку ў 50 гадоў, у якога сям'я, пажылыя бацькі, пра якіх трэба клапаціцца, кар'ера, сацыяльныя сувязі, кватэра і гэтак далей, складаней. А маладому чалавеку лягчэй скончыць школу і вырашыць, што паедзе вучыцца ва ўніверсітэт у Еўропу або ў Расію. З перспектывы дзяржавы маладыя людзі – каштоўны рэсурс. Яны ці яшчэ пойдуць працаваць, ці ўжо працуюць, ды мяркуецца, што будуць нараджаць. Але наколькі гэты рэсурс важны, настолькі ён і далікатны, падкрэслівае Львоўскі. Дзяржаве лёгка страціць маладых людзей, бо іх мала што трымае ў краіне. Крытычная ж праблема для Беларусі сёння – гэта звышнізкая нараджальнасць цягам апошніх гадоў. Чым гэта пагражае Беларусі ўжо ў блізкай будучыні, чытайце на belсat.eu. Літва дэпартавала ў Беларусь нашага суайчынніка, якому пагражае пераслед на радзіме. Што рабіць, каб гэта не паўтаралася? Разам з юрысткаю Ганнаю Мацееўскую тэму даследавала аўтарка старонкі Ганна Ганчар. Беларус Іван, імя змененае з меркаванняў бяспекі, уцякаючы ад пераследу ў Беларусі, трапіў у Літву, пераплыўшы раку. Хлопец двойчы прасіў прытулку ў гэтай краіне, а пасля адмовы там адзін раз у Польшчы. Менавіта праз гэта польскія ўлады і адмовілі ў наданні прытулку, спаслаўшыся на дублінскае пагадненне. Рашэнне аб прытулку прымае толькі краіна прыбыцця ўцекача. Але віна ляжыць і на беларускіх арганізацыях, заўважае сяброўка Івана Ганна. Пры наданню кейсу публічнасці міграцыйная служба звычайна вывучае справу больш уважліва. Вядомыя выпадкі, калі пакідалі ў краіне беларусаў з нашмат слабейшымі аргументамі, сцвярджае дзяўчына. Гэта была памылка не столькі замежных міграцыйных службаў, колькі нашыя і нашыя страхі. Калі б гэту інфармацыю адразу апублікавалі ў СМІ, пра што я проста крычала, калі б яго вывезлі ў Літву, усё магло быць інакш. Ніхто не адрэагаваў. Калі б гэты выпадак быў больш публічным, магчыма, вынік быў бы іншым. Днямі стала вядома, што літоўскія праваахоўнікі дэпартавалі Івана ў Беларусь. Ягоны далейшы лёс невядомы. Сергей Ціхановскі ўсяго некалькі тыдняў на свабодзе, але ўжо паспеў паставіць дэдлайны для магутнага ўдару па рэжыме, а таксама справакаваць гарачыя дыскусіі сярод беларусаў. Як раптоўнае з'яўленне Ціхановскага ў палітычным жыцці паўплывае на расклад сілаў і лідарства ў дэмакратычных колах. Гэтае пытанне пасля сустрэчы палітыка з беларусамі на фестывалі «Тутыка» журналісты старонкі задалі Франаку Вячорку, галоўнаму дарадцу Святланы Ціхановскай. Сергей Ціхановскі даў беларускаму дыпламатычнаму руху штуршок, бо не перажываў паразу апошніх 5 гадоў, кажа Франак Вячорка, спасылаючыся на рэзкі рост цікавасці да дзейнасці офісу Ціхановскай з боку звычайных беларусаў. Калі раней прыходзіла 10-15 паведамленняў на дзень, то цяпер 50-70, сцвярджае палітык. Паводле Вячоркі, ў нядаўніх замежных візітах было бачна, што іншыя краіны гатовыя больш уцягвацца ў беларускае пытанне і вызваленне палітвязняў. Але апошнія рэзкія заявы Сергея і Святланы Ціхановскіх выклікалі у беларусаў асцярогу, ці не будзе ад такіх словаў спынены працэс. Цалкам чытайце ў артыкуле «Не трэба баяцца пакрыўдзіць Лукашэнку», перамовы працягваюцца на старонцы belsat.eu.
Памятаеце справу Наталлі Херша, якая атрымала 2,5 гады за драпіну амапаўцу. Аўтарка нашай інтэрнэт-старонкі Наста Захарэвіч у гэтым кантэксце звярнула ўвагу на справу з Гарадзеншчыны. Там мужчына прабіў былой жонцы вядром галаву, пагражаў ёй ножом і сякерай і атрымаў за гэта толькі 3 месяцы зняволення. Поўны тэрмін 2 гады калоніі, але асноўнае пакаранне было за 2 ўдары нагою міліцыянту пасля затрымання. Такім чынам, сістэматычны хатні гвалт – гэта 3 месяцы, а агрэсія супраць міліцыянта – 2 гады. Цудоўны баланс, праўда? Робіць выснову Наста. Больш за тое, алкаголіка з ножом везлі без дастатковай фіксацыі, і ён здолеў ударыць міліцыянта нават у машыне, а мірных грамадзянаў, у тым ліку пенсіянерак, вязуць з мяхамі на галаве. Хатні гвалт – гэта заўсёды злачынства. І задача міліцыі – абараняць людзей, а не толькі сябе. Больш меркаванняў на забадзённыя тэмы вы знойдзеце на belsat.eu. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацый з нашага сайту belsat.eu. Таксама можаце падтрымаць нашу працу лайкам, аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Азнаёмцеся з інструкцыяй пад YouTube-трансляцыяй. Наперадзе студыя Белсат. Запрашаю. Мы працуем у жывым эфіры і у сённяшнім аб'ектыве акурат распавядалі беларусам пра тое, што павышаюцца заробкі, хаця не так хутка, як расце інфляцыя. З гэтай нагоды на нашым YouTube-канале Belsat News пытаемся ў вас, ці ваш заробак вырас. Большасць адказаў не, амаль 70%. З улікам інфляцыі нават зменшыўся, адказалі 16% тых, хто прагаласаваў. Ну і у 7% тых, хто паўдзельнічаў у нашым апытанні заробкі, як бачыце, выраслі, і нязначна 9%, аднак тым не менш выраслі. І перайдзем да нашай першай тэмы. Альтэрнатыва для Нямецчыны паспрыяла рэжыму Лукашэнкі, можна так сказаць. Дэпутаты ад гэтай партыі скіравалі нямецкаму ўраду запыт наконт фінансавання фонду Байсол з федэральнага бюджэту краіны. Цікавяцца яны і аб'ёмамі дзяржаўных выдаткаў на былых беларускіх палітвязняў, якія цяпер у Нямецчыне. Кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак лічыць такую ўвагу дзіўнай, асабліва з улікам таго, што адзін з дэпутатаў АФД Юрг Дорнаў трапіў у скандал праз выкарыстанне працы беларускіх палітычных вязняў на ўласным прадпрыемстве «Цыбулькабел» у Гудах Лідскага раёну. Сёлета ў сакавіку гэтае аграрнае прадпрыемства апынулася пад санкцыямі еўразвязу. Сувязі рэжыму Лукашэнкі з ультраправаю нямецкую партыяй пацвярджае і візіт у Менск гэтай вясной яшчэ аднаго яе чальца Ульрыха Зінгера. Год раней ён жа быў з візітам у Расіі, дзе назіраў за прэзідэнцкімі выбарамі. Ну і, уласна, абмяркуем гэтую тэму з Андрэем Стрыжаком, сузаснавальнікам фонду Байсол, які ўжо цяпер на сувязі з нашай студыі. Вітаем вас. Прывітанне. Добрый вечар, сябры. Андрэй, як, уласна, вы ацэньваеце гэты запыт альтэрнатывы для Нямецчыны ва ўрад нямецкі? Ці лічыце гэта спробай дыскрэдытаваць дзейнасць Байсолу? Мы даведаліся пра запыт літаральна сёння, хаця насамрэч гэта ўжо трэці запыт фактычна. Першы адбыўся яшчэ на пачатку года, калі альтэрнатыва для Нямецчыны задала шмат пытанняў наконт таго, як нямецкі ўрад супрацоўнічае з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Агульная колькасць пытанняў было 20, і акрамя Байсола яшчэ АФД цікавілася тым, ці ваююць немцы ў складзе палка Каліноўскага, і калі ваююць, то ці заведзены на іх крымінальныя справы, таму што паводле нямецкага заканадаўства такія дзеянні павінны быць трактаваны як крымінальнае злачынства. Акрамя гэтага таксама былі пытанні і пра офіс Святланы Ціхановскай, ягоную сувязь з палком Каліноўскага, з Байсолам, якім чынам уладкаваная вся сістэма дапамогі. Так што я думаю, што гэты візіт, які быў агучаны толькі што у сюжэце перад тым, як я пачаў распавядаць, ён, думаю, звязаны неяк з гэтымі дзеяннямі партыі альтэрнатыва для Нямецчыны, якая, на мой погляд, працуе зараз гэтымі запытамі на карысць крамлёўскага і мінскага рэжымаў.
Можна гэта звязваць у тым ліку з сувяззю аднаго з дэпутатаў ад федэральнай зямлі Саксонія, Йоргам Дернау, які мае бізнес у Лідскім раёне. Цыбулька Бел, як вядома, рабіў пра гэта расследаванне партала Reform News. То тут якія інтарэсы, уласна, у альтэрнатывы для Нямецчыны? Навошта падаваць такі шырокі спектр пытанняў да ўраду, калі гэта, ў прынцыпе, абсалютна іншая знешняя палітыка? Я думаю, что одна з задачаў, якая зараз стаіць перед гэтай партыяй, гэта нарошчванне сваіх сілаў і далучэнне да сябе новых нейкіх прадстаўнікоў і праца з рознымі катэгорыямі людзей, якія могуць быць пакрыўджаныя альбо мець пытанне да таго, як фінансуюцца ўвогуле праграмы ў Нямецчыне. І гэта вельмі лёгка прадаецца, што вось у нас тут нейкае недафінансаванне ўнутры нямецкіх праграмаў, тым часам нямецкі федэральны ўрад фінансуе нейкія незразумелыя арганізацыі ў нейкіх незразумелых краінах, навошта гэта ўвогуле патрэбна. Гэта абсалютна стандартны папулісцкі падыход задаваць такія пытанні, і я бачу, што тое, што зараз робіць партыя альтэрнатыва для Нямецчыны, гэта спробы запаволіць, заблакаваць, замарудзіць не толькі дапамогу беларускім дэмакратычным сілам, але і ўвогуле працу нямецкага парламента як такога, таму што там дастаткова шмат розных спробаў робіцца такога кшталту, каб адцягнуць увагу ад нейкіх дастаткова важных рэчаў, такіх як, напрыклад, падтрымка Беларусі і Украіны ў гэтым всім кантэксце. І плюс мы бачым, што, канешне, цесная сувязь альтэрнатывы для Нямецчыны і некаторых яе дэпутатаў і сяброў з рознымі структурамі беларускімі і тым ліку і дзяржаўнымі і бізнесамі, якія ладзяцца на тэрыторыі Беларусі. Канешне ж, кажуць пра тое, што тут можа быць дастаткова выразны канфлікт інтарэсаў паміж іх дзяржаўнай пазіцыяй, паміж тым, што яны павінны адстойваць нямецкія інтарэсы, і ўласныя бізнес-інтарэсы. Яны тут уваходзяць яўна ў канфлікт. А ці, уласна, атрымаецца нашкодзіць беларускай грамадзянскай супольнасці, ці толькі замарудзіць працэс у парламенце? Так, на вашу думку, ці скароціцца фінансаванне беларускіх ініцыятываў, як увогуле будуць адбывацца ўзаемаадносіны з беларускімі дэмакратычнымі палітыкамі і нямецкімі палітыкамі? На сённяшні дзень я бачу два важных моманты. Першы гэта тое, што той аб'ём інфармацыі, які прадстаўляецца зараз нямецкім урадам у Бундестагу дэпутатам па запыце, ён носіць мінімальны характар. Калі пачытаць афіцыйную справаздачу, якая выйшла на сайце Бундестага, то там дастаткова дакладна прапісана, што урад не прадстаўляе інфармацыю пра тыя арганізацыі, з якімі мы супрацоўнічаем. А Байсол у дадзеным выпадку меў фінансаванне ад аднаго з нямецкіх фондаў Erinnerung für Verantwortung Zukunft на дапамогу беларускім ініцыятывам. І вось гэта інфармацыя не трапіла у рукі тых людзей, якія тэарэтычна могуць мець нейкія дрэнныя намеры карыстання гэтай інфармацыі. Акрамя гэтага, ёсць сітуацыя іншая, што нямецкі ўрад дапамагаў і дапамагае беларускім палітзняволеным. І вось там сітуацыя з адказам троху іншая, таму што у афіцыйным справаздачы указана, што нямецкі ўрад даў адказ у форме для службовага карыстання, але таксама я так разумею, што гэты адказ не ўтрымліваў у сабе нейкіх персанальных дадзеных людзей, якія атрымалі дапамогу. Прынамсі, так гэта выглядае з агульнай логікі дакумента. Так што казаць пра тое, што гэта несе нейкую непасрэдную пагрозу для нейкіх людзей, зараз складана, але у любым выпадку гэта сітуацыя, якую мы не зусім кантралюем. Гэта іншая краіна, гэта іншыя законы, гэта заканадаўцы і ўрад. Калі казаць пра тое, ці паўплывае стратэгічна генеральна на пазіцыю Нямецчыны адносна падтрымкі Беларусі, я думаю, я спадзяюся, што ёсць кааліцыйны ўрад і ёсць кансэнсус у партыях, якія ўваходзяць яго. Нагадаю, што альтэрнатыва для Нямецчыны не ўваходзіць у кааліцыйную структуру. Дык вось кааліцыя мае дакладную пазіцыю наконт Беларусі і яе падтрымкі. І я спадзяюся, што нямецкі ўрад будзе працягваць гэтую пазіцыю, будзе падтрымліваць беларусаў у змаганні з дыктатурай. Таксама вось з гэтага адказу Бундестагу дэпутатам альтэрнатывы для Нямецчыны стала вядома, што на праект, які ажыццяўляе Байсол, было вылучана 95 тысяч еўраў. Ці гэтая сума канчатковая? Што можна сказаць?
Так, гэты праект рэалізуецца, і з тых адкрытых дадзеных, якія там ёсць, можна бачыць, што ён будзе рэалізаваны да гэтага лета. Вось уже фактычна у нас ён скончыўся. За гэты час мы якраз таки, дзякуючы гэтаму праекту, падтрымлівалі беларускія ініцыятывы, абвяшчалі конкурсы падтрымкі гэтых ініцыятыў, атрымалі вялікую колькасць заявак, і гэтыя ініцыятывы рэалізуюцца. Так што, калі казаць пра суму, то фактычна яна атрыманая, тут няма ніякіх пытанняў з тым, што ёсць нейкія перашкоды з рэалізацыяй гэтага праекта. Праект рэалізуецца, ён уже фактычна скончаны, зараз этап справаздачы. Так што, па вялікім рахунку, гэтая атака пакуль ніяк не паўплывала на фінансавую падтрымку беларускай грамадскай супольнасці ў нашай асобе. А куды гэтыя грошы пойдуць, гэтыя 95 тысяч? Яны ўжо вытрачаныя, выдаткаваныя на падтрымку беларускіх ініцыятыў. У нас быў конкурс, куды людзі маглі адпраўляць свае конкурсныя заявкі, ён быў адкрыты. Было атрабрана дастаткова шмат добрых ідэй, яшчэ больш мы атрымалі. І гэта наўпроставая падтрымка арганізацый грамадзянскай супольнасці, якія рэалізуюць свае невялікія праекты па падтрымцы, у тым ліку і палізняволеных, і па падтрымцы розных катэгорый людзей рэпрэсаваных, па падтрымцы беларускай культуры. Так што гэта дастаткова шырокі спектр арганізацый, якія атрымалі гэтую падтрымку. Падрабязней можна чытаць у навінавым блоку на нашым сайце baisol.org. Мы справаздачымся пра тое, як адбываюцца нашы грантавыя конкурсы, якія іх рэзультаты, якія праекты былі падтрыманыя, з тых, пра якія можна казаць, безумоўна, таму што частка з іх робіцца без афішавання таго, што фінансаванне атрымана ад нашай арганізацыі з меркаванняў бяспекі. Адметна, што пытанне да празрыстасці дзейнасці фондаў паўставалі і таксама ў беларусаў, і ў беларускіх дэмакратычных колах. Што б вы на гэта адказалі, як бы вы, магчыма, яшчэ раз патлумачылі нашым гледачам, як адбываецца працэс справаздачы ў вашай арганізацыі, дзе можна з ім азнаёміцца не толькі аб праектах, пра якія вы кажаце, но і агулам аб дзейнасці арганізацыі, вылучэнні сродкаў палітвязням? Агулам трэба заходзіць на наши сацыяльныя сеткі і на сайт baisol.org. Мы дастаткова падрабязна пішам пра тое, што мы робім, чым мы займаемся, якім людзям дапамагаем. Гэта частка нашага камунікацыйнага плану. Мы ўвесь час інфармуем грамадства пра тое, колькі мы людзей эвакуявалі за месяц, якім людзям мы дапамаглі. Справаздачу мы публікуем штомесяц. У ёй даюцца агульныя лічбы па тым, колькі было падтрымана збораў, колькі было ажыццёвлена эвакуацыі і іншых дзеянняў па дапамозе людзям. Так што, адным словам, калі казаць пра празрыстасць і пра транспарэнтнасць таго, што мы робім, то мы, канешне ж, справаздачымся перад грамадствам першую чаргу. Другую чаргу мы справаздачымся перад дзяржавай, перад Літоўскай рэспублікай, дзе мы зарэгістраваны, і штогод здаем фінансавую і наратыўную справаздачу пра тое, што зроблена фондам. Ну і, безумоўна, мы справаздачымся перад структурнымі інстытуцыйнымі фундацыямі, якія нас падтрымліваюць. Гэта самыя розныя фундацыі з розных краінаў, з розных міждзяржаўных аб'яднанняў, якія падтрымліваюць нашу працу. Плюс асобна трэба падкрэсліць, што мы удзельнікі міжнароднага гуманітарнага фонда, які створаны пад эгідай Святланы Ціхановскай. Дзякуючы яе намаганням удаецца знаходзіць рэсурсы на фінансаванне разавых выплат для палізняволеных. І таму вось першыя нейкія грошы, якія палізняволены атрымлівае пасля выхада, пасля эвакуацыі, гэта якраз такі грошы на дзяржаў, якія салідарна ўключыліся. Гэта ў першую чаргу дзяржавы паўночнай Еўропы, але і не толькі. Гэта вельмі шмат дзяржаў ужо падключылася да гэтага фонда, і дзякуючы ім якраз такі мы можам быць упэўнены і мець гарантыі на тое, што да канца года, прынамсі, мы можам зрабіць гэтыя разавыя выплаты у той колькасці людзей, якія зараз выходзяць з турмы. Так што гэта такі шматузроўневы характар мае гэтая справаздачнасць. І адзінае, што я павінны абавязкова падкрэсліць, гэта тое, што калі заходзіць пытанне пра тое, ці мы робім выбар паміж празрачнасцю, паміж празрыстасцю і паміж бяспекай, то заўсёды баланс будзе ў нас у бок бяспекі. Андрэй, дзякую вялікі за працу і за размову. Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду Baisol, быў з намі на відэасувязі. Гаспадарства, вы можете падтрымаць нашу працу падабайкай, пад трансляцыяй. Гэтак наш эфір пабачыць больш асобаў. Аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Як гэта зрабіць, даведаемся з кароткай відэаінструкцыі ўжо цяпер. Як бяспечна глядзець і чытаць Белсат.
Падтрымлівайце нас толькі тады, калі гэта не пагражае вашай бяспецы. Не выкарыстоўвайце сапраўднага імя ў сацыяльных сетках. Гэта першая перашкода для сілавікоў, каб вас ідэнтыфікаваць. Перад выхадам з дому або паездкаю за мяжу ачысціце тэлефон. Выдаліце палітычныя допісы, каментары і падабайкі. Навучыцеся карыстацца VPN-ам. Гэта дапаможа на выпадак, калі заблакуюць YouTube ці іншыя сервісы. Карыстайцеся бяспечным месенджерам. Выкарыстоўвайце P-Telegram, версію ад кіберпартызанаў з магчымасцю схаванага акаунту і кодам доступу. Больш падрабязна на нашым сайце. Там вы знойдзеце інструкцыі і парады, як заставацца ў бяспецы. Перайдзем да наступнай тэмы. У Грузіі затрымалі грамадзяніна Беларусі пасля спробы падаць заяву на прытулак наўпрост на выхадзе з дэпартаменту міграцыі грузінскага МУС. Пра інцыдэнт паведаміў праваабаронца Роман Кісляк, які суправаджаў мужчыну. Паводле праваабаронцы, мужчына не абнуліў кароткачасовым выездам тэрміну перабывання ў Грузіі, што не можа перавышаць 360 дзён запар. Да таго ж у заяўніка быў пратэрмінаваны беларускі пашпарт. Роман Кісляк расцэньвае абыходжанне з беларусам як адмову ў прыняцці заявы на прытулак і адвольнае затрыманне. Адмовілі ў атрыманні прытулку ў Грузіі і Роману Кісляку. Праваабаронца прайшоў у Грузіі ўсе інстанцыі і цягам 30 дзён мае пакінуць краіну. Апошнім часам грузінскія ўлады адхіляюць усе заявы беларусаў наконт надання прытулку. Сітуацыя абвастрылася пасля таго, як кіроўная партыя «Грузінская мара» пайшла на канфрантацыю з Захадам. У сваю чаргу з Літвы ў Беларусь дэпартавалі беларуса Віталя Дварашына, якому на радзіме пагражае палітычна матываваны пераслед. Яго прызналі пагрозаю нацыянальнай бяспекі праз службу ў савецкім і беларускім войску. Віталь двойчы прасіў прытулку ў Літве і Польшчы, аднак атрымаў адмову. Пры гэтым у той жа Польшчы беларусы атрымліваюць станоўчыя рашэнні. Гэтак сёлета ў першай палове года міжнародную абарону ў польскіх органах атрымала 1000 нашых грамадзянаў. Летась у гэтай краіне ухвалілі амаль 4000 адпаведных заявак для беларусаў. Пра далейшы дзень у справе затрыманага ў Грузіі беларуса, а таксама сітуацыю з масавымі адмовамі нашым суграмадзянам у наданні прытулку ў гэтай краіне апавядае праваабаронца Роман Кісляк. Сейчас речь идет о выдворении или депортации. В Грузии это одно и то же. Да, мы не исключаем возможность депортации в Беларусь, потому что у него закончился паспорт, и он не может въехать в другую страну, понимаете? Это вот ловушка Беларуси, к сожалению. Помимо того, что не визаранился, он нелегально находился, у него еще паспорт закончился, еще, дай бог, в 2020 году. И поэтому здесь ловушка такая происходит, и мы будем добиваться, чтобы был запрет на его депортацию, выдворение в Беларусь, и чтобы его освободили и нормально рассматривали этот вопрос, чтобы он был на свободе. Но это может, к сожалению, затянуться. Перед выборами в августе-сентябре начались отказы, и они прям пошли один за другим. И сейчас они рассматривают от первого до второго интервью, может месяц не пройти. Достаточно быстро рассматривают и всем отказывают. Ну, есть еще дела, которые мне отказали, конечно, еще остаются, но уже больше 60 белорусов получили отказ. І до нашого ефіру долучається Ганна Матієвська, юристка ВКБ Lawyers. Вітаємо вас. Вітаю. Ну, вось, Ганна, такая ситуация. У беларуса скончыўся пашпарт, яму адмовілі у прытулку, і ці рэальная ситуация, што ён можа патрапіць у Беларусь, або ўсё ж такі ёсць нейкія магчымасці, каб перанакіраваць яго ў іншую краіну? Ну, перадусім я хочу пазначыць, што, канешне, трэба ставіцца да такіх пытанняў легалізацыі беларусаў, асабліва, калі мы кажам пра тых актывістаў, дзеячаў палітычных і так далей, якім нельга вяртацца ў Беларусь, таму што там ім пагражае, прынамсі, крымінальная справа, то да такіх справ сапраўды варта ставіцца з павагай, вельмі асцярожна, выбіраючы адпаведны шлях і таксама думаючы пра гэтую сітуацыю ў перспектыве доўгатэрміновай. Таму што на сённяшні момент я вымушана канстатаваць, што, на жаль, ужо для беларусаў становіцца ўсё менш бяспечных краінаў.
І нават вось тут у вашым матэрыялы гучала вось менавіта статыстыка Польшчы, якая сапраўды мае найвялікшыя вынікі, калі мы кажам пра колькасць пазітыўных рашэнняў і мінімальную колькасць негатыўных рашэнняў, то ўсё роўна гэта на сённяшні момант каля 7%, хаця раней гэта было каля 3% адмоўных рашэнняў. То бок ужо можна казаць, што двойчы павялічылася колькасць негатыўных рашэнняў у Польшчы. Таму сапраўды трэба да такіх сітуацый ставіцца вельмі з вялікай павагай. Я шчыра кажучы, хачу заклікаць усіх беларусаў, якія знаходзяцца ў Грузіі, калі ласка, не чакайце на канец дзеяння вашага пашпарту. Калі у вас ўсё яшчэ дзейны пашпарт, калі ласка, паклапоцьцеся аб тым, каб менавіта збраць тую краіну еўразвязу, якая вам будзе найлепшай з пункту гледжання перспектываў вашага кейсу. То бок мой поінт у тым, што Беларусь на сённяшні момант, на жаль, не можа проста прыехаць у рандомную краіну і лічыць, што гэтая краіна зразумее яго кейс, будзе таксама ўнікаць у дэталі, таксама будзе разумець складанасці часам доказнай базы. На сённяшні момант, на жаль, пра такія рэчы трэба клапаціцца загадзя. Слухайте, ну раней Польша могла нават у пратэрмінаваны пашпарт, напрыклад, у Грузіі, у пасольстве зрабіць нейкую уязную візу. Чалавек уязджае ў Польшу па гэтай візе і далей ужо робіць адпаведную легалізацыю. Да прыкладу, можна будзе зрабіць, падацца на абарону, можна потым зрабіць карту пабыту, дакументы праязны Польшы таксама. А ў гэтай сітуацыі што зараз? Як зараз Польша можа дапамагчы ў такой сітуацыі беларусу, які апынуўся ў Грузіі з пратэрмінаваным беларускім пашпартам? Тут, па сутнасці, ёсць два шляхі. Першы будзе вымагаць палітычнага ўзаемадзеяння. Я ведаю, што былі нейкія спробы са старонкі Дэмсіў, каб менавіта эвакуаваць тых беларусаў, якія маюць пратэрмінаваныя пашпарты, але гэта не адбылася. Гэта сітуацыя, у якой Польшча мае права выдаць так званы часовы праязны дакумент іншаземца, каб у яго паставіць візу. Бо, на жаль, па візавым шэнгенскім правілам Польшча не можа паставіць менавіта візу ў пратэрмінаваны пашпарт. Другая сітуацыя, гэта тая, якая на сённяшні момант магчымая, гэта менавіта сітуацыя, у якой іншаземец можа паспрабаваць атрымаць свядоцтва на вяртанне у беларускім пасольстве і менавіта транзітным рэйсам скарыстацца магчымасцю падаць такі ўнёсак у Польшчы, але мушу папярэдзіць, гэта з вялікай доляй верагоднасці будзе звязана таксама з умяшчэннем яго у лагеры закрытага тыпа, то бок такой міграцыйнай турмой. Тым не менш, я лічу, што нават такі сцэнарый, ён і так лепшы, ніж знаходжанне ў грузінскай міграцыйнай турме, таму што ўсё ж такі дэпартацыя, ведаеце, гэта вельмі важная рэч, гэта вельмі сур'ёзная рэч, і мы не хочам, мне здаецца, мець паўтор кейса Верамейчыка. Я таксама супраць таго, каб беларусы масава складалі заявы ў Грузіі, калі ведаюць, што там шанец на атрыманне ўцякацтва ён невялікі, таму што гэта па сутнасці можа таксама негатыўна адбівацца на іх наступных заявах нават у межах еўразвязу. Ну, а якая тут праблема ёсць? Чаму беларусам адмаўляюць у прытулках? Гэта недастатковая доказнасць, можа, самых беларусаў, яны не могуць давесці да ўладаў Грузіі і Літвы, бо часам таксама прызнаюць пагрозы нацыянальнай бяспекі, што ім пагражае сапраўды небяспека на радзіме, або агульная тэндэнцыя палітычная, што ўсё ж такі будуць прымаць менш уцекачоў і закрываюць краіны для беларусаў. Па сутнасці, кожны з пунктаў, якія вы, Юлія, сёння назвалі, яны сапраўды маюць месца быць, таму што з аднаго боку мы маем вялікую розніцу у, напрыклад, прызначэнні крытэрыяў, якія для адной краіны з'яўляюцца дастатковымі, асабліва гэта бачна з пункту гледжання доказнай базы, калі мы кажам пра польскую міграцыйную практыку, і, напрыклад, параўноўваючы яе да міграцыйнай практыкі, напрыклад, Швецыі, так? Ну, гэта проста дыаметральна розныя сцэнары, так? У адной краіне ёсць большае разуменне кантэксту, другое нашмат меншае, амаль што нулявое, так? А калі мы кажам сапраўды пра геапалітычныя падзеі, то мушу пацвердзіць, што нават у тых краінах, якія добра ставяцца да беларусаў агулам, калі мы кажам пра генеральную палітыку, то сапраўды ўсё ж такі вайна ва ўкраіне, яна паўплывала, і бачна, што ёсць ўсё больш звяртаюцца беларусы па дапамогу індывідуальную,
таму што маюць нейкія адказы, таму што сутыкаюцца, напрыклад, са стасаваннем дублінскага рэгламенту. І гэта, на жаль, пазначае, што беларусы застаюцца сам на сам з гэтай праблемай, мусяць лічыць і таксама мець адпаведныя сродкі на тое, каб карыстацца, на жаль, ужо дапамогай мясцовых юрыстаў, таму што генеральная дапамога праваабарончых органаў будзе, на жаль, у такіх выпадках недастатковая, таму што трэба ўжо будзе працаваць больш дэтальна па канкрэтным кейсе. А давайте мы для гледачоў патлумачым, што такое дублінскі рэгламент і ці ёсць шанец яго абысці. Дублінскі рэгламент – гэта сітуацыя, якой, напрыклад, беларус прыязджае да Польшчы з літоўскай візай і складае тут заяву аб ахове, але, на жаль, на сённяшні момант польскія міграцыйныя органы аўтаматычна прымяняюць да ўсіх правілы дублінскага пагаднення. То бок, польскія органы не будуць разглядаць справу аб уцякацтве, перададуць гэтую справу да Літвы. Альбо да Францыі, калі гэта французская віза. Альбо, адпаведна, да Хішпаніі, калі гэта хішпанская віза. І, на жаль, гэта вельмі таксама сур'ёзна выклік, таму што вось у некаторых з краін, якія я вось цяпер пералічыла, таксама вельмі невялікі адсотак пазітыўных рашэнняў для беларусаў. І гэта пазначае, што вось менавіта ў гэтай краіне яны могуць сутыкнуцца са складанасцямі, каб даказаць тое, што ім нельга вяртацца на радзіму, таму што там іх можа сустрэць пераслед. І таму над дублінскім пагадненнем можна працаваць, гэта хаця б нават з перспектывы так званага дыскрэцыянальнага клоза, то бок кожная краіна мае права заставіць беларуса, асабліва, калі ёсць нейкія гуманітарныя прычыны, ёсць таксама члены сям'і, напрыклад, тут у Польшчы, якія ўжо атрымалі ахову, іншыя выпадкі, якія прапісаныя ў гэтым пагадненні. Але мушу пацвердзіць, што, на жаль, у адміністрацыйных інстанцыях мы сутыкаемся амаль што ў кожным кейсе за выпадкамі проста мінімальнымі, з адмовамі, і мусім лічыцца з тым, што трэба будзе ісці да суда і яшчэ чакаць на 2 судовыя інстанцыі. На сённяшні момант у першай судовай інстанцыі ёсць адзін пазітыўны кейс, і, на жаль, з другім мы ідзем ужо да другой апошняй судовай інстанцыі. Таму сапраўды органы вельмі аўтаматычна прымяняюць і нават часам не звяртаюць увагу на наяўнасць чальцоў сям'і, вельмі сталы ўзрост, таксама нейкія хваробы і так далей, і працаваць сапраўды прыходзіцца вельмі, на жаль, цяжка. Але працуем, дапамагаем беларусам, не заставляем іх бядзе, таму што, ведаеце, я вось нават бачыла каментары пад сённяшнім артыкулам, што ў Швецыі людзі сутыкнуліся з праблемамі і збіраюць грошы праз нашыя беларускія платформы на юрыдычную дапамогу, і іх таксама неяк так лінчуюць за тое, што яны нібыццам сабе выбралі краіну, дзе лепш для ўцякацтва. Я абсалютна супраць гэтага падыходу, таму што беларусам трэба цяпер вельмі дапамагаць, таму што сапраўды сітуацыя паскладняецца, вось, і мы павінны адзін другога падтрымліваць, нават калі ўжо чалавек знаходзіцца ў гэтай краіне і сутыкнуўся з такімі складанасцямі. Яшчэ, вось, калі мы кажам пра Грузію, то вельмі часта беларусы выкарыстоўвалі гэтую краіну для таго, каб сустрэцца са сваімі роднымі, якія жывуць у Беларусі, бо нейтральная краіна, туды маглі прыехаць сваякі, ты сам туды мог прыляцець, напрыклад, з Еўропы, не заўсёды маглі цябе нават пусціць, сказаць, што ты можаш быць пагрозай нацыянальнай бяспецы, напрыклад. Тым не менш, не так даўно быў апублікаваны зноўку такі спіс з самымі бяспечнымі краінамі свету, як не дзіўна, туды патрапілі Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, яшчэ адна краіна, куды беларусы могуць паехаць і сустрэцца на нейтральнай тэрыторыі са сваімі сваякамі. Што вы думаеце, Ганна, наколькі гэта бяспечная краіна і ўвогуле, вось, улічваючы тыя дамоўленасці, якія ёсць паміж Арабскімі Эміратамі і ўрадам Беларусі аб экстрадыцыі палітычна матываваных справаў і іх фігурантаў? Я лічу, што гэта небяспечная краіна. Я ўвогуле супраць нейкіх спісаў, скажу вам шчыра, я за тое, што чалавек павінен перадусім атрымліваць індывідуальную кансультацыю, бо я маю шмат выпадкаў, калі людзі да мяне звярталіся, і мы размаўлялі пра канкрэтныя кейсы, пра канкрэтны выезд, і іх уражанне да кансультацыі на базе нейкіх агульных спісаў змянялася пасля менавіта індывідуальнай кансультацыі. Таму што, напрыклад, можа быць так, што нейкая краіна пазначана так званым жоўтым колерам, так, то бок у людзей гэта ўжо ёсць уражанне, што, магчыма, туды можна бяспечна паехаць. Забіваюць, напрыклад, пра тое, што ў дадзенай краіне, напрыклад, ужо чалавек быў,
напрыклад, зрабіў фотаздымак, а гэта пазначае, што ўжо калі другі раз ён туды прыедзе, яго ўжо можа сапраўды чакаць заклік да яго выдання праз працэдуру, напрыклад, экстрадыцыі. Прычым яна не абавязкова мусіць быць на базе Інтэрпола, так? То бок тут ёсць вельмі шмат момантаў, якія трэба аналізаваць таксама індывідуальную дзейнасць гэтага чалавека, наколькі верагодна, што яго сапраўды могуць, напрыклад, шукаць. Я вам скажу так, выцягваць людзей з такіх краінаў будзе супер складана. Мы ўжо маем кейс Васіля Верамейчыка з В'етнама. Так? Я бы параўнала менавіта Аб'яднаныя Арабскія Эміраты менавіта да В'етнама. Гэта таксама вельмі небяспечная краіна, і туды не раю ездзіць актывістам. А больш за тое, я больш раю тым актывістам, асабліва хто знаходзіцца ў Польшчы, звяртацца па міжнародную ахову, калі вы яшчэ яе не маеце, і карыстацца магчымасцю, каб вашыя родныя маглі зрабіць польскія візы. Гэта ўжо ёсць працэдура, якая працуе ўжо паўгады, і вы можаце сустрэцца на тэрыторыі Еўразвязу. Яны могуць прыехаць да вас, вы можаце, напрыклад, сустрэцца ў Літве. Тым не менш, гэта нейкая магчымасць, каб бяспечна сустрэцца для абодвух сторонак, таму што калі мы кажам нават пра сустрэчы ў Грузіі, як вы таксама казалі, і пагаджаюся, што ведаю пра такія выпадкі, Грузія не з'яўляецца бяспечнай краінай для беларусаў, так, і гэта бачна асабліва пасля апошніх выбараў, і на маю думку, не варта чакаць першых яскравых негатыўных кейсаў, проста трэба цяпер думаць загадзя, як забяспечыць беларусу бяспеку і атрымоўванне дакументаў у той краіне, дзе ён можа перадусім лічыць на прытулак, і ўжо таксама на дакументы, якія як бы заменяць яго беларускі пашпарт. Варта прыслухоўвацца да гэтых рэкамендацый і, канешне ж, разглядаць усё індывідуальна. Няма фактычна бяспечных краінаў для беларусаў, апрача еўрапейскіх збольшага, ну і, канешне, Злучаных Штатаў і Аўстраліі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Ганна Мацеёўская, юрыстка ВКБ Lawyers, была з намі на відэасувязі. Ну і на гэтым у нас усё ў студыі Белсат. Будзем удзячныя за ўпадабанні, каментары пад нашай трансляцыяй на Ютубе. Там жа вы знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. Ну а цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацый з сацыяльных сетак Белсату. Белсат онлайн вашай увазе. Радзівілаўская мапа была геапалітычным партрэтам ВКЛ. Дзякуючы шэдэўру Тамаша Макоўскага Вялікае княства Літоўскае адкрылася свету. Чаму Мікалай Кшыштаф Радзівіл сіротка замовіў гэтую мапу і ў чым яе значэнне для Беларусі? Цалкам адказы на гэтае пытанне глядзіце ў праграме «Няпростыя рэчы» на канале Белсат Гістары. Урывак жа у нашым эфіры. Мапа была не проста малюнкам мясцовасці. Гэта быў геапалітычны партрэт Вялікага княства Літоўскага, нанесены на паперу з дакладнасцю і размахам. На ёй было пазначана больш за 1000 населеных пунктаў рэк, азёр, лясоў, а таксама адміністрацыйных межаў ваяводстваў. Гэта першая настолькі дакладная і поўная мапа, створаная на падставе мясцовых крыніцаў, а не з замежных апісанняў падарожнікаў. Знізу быў далучаны вялікі тэкст, напісаны, верагодна, Тамашам Макоўскім, дзе еўрапейцам апавядалася пра Вялікае княства Літоўскае, а таксама зняпраўджваліся чуткі пра краіну. Чыноўнікі ў вышыванках, праваслаўныя святары і савецкія плакаты ў такой атмасферы на ячменным полі каля Хоцімску прайшлі зажынкі, абрад пачатку жніва. Гэта і шмат іншых атмасферных кароткіх відэа глядзіце на YouTube-канале Белсат Шортс. Чым вы займаецеся ў вольны час? Вось наш суайчыннік Зміцер зацікавіўся варэннем карыснага для здароўя прабіятычнага напою камбучы. Што гэта такое? Глядзіце ў інстаграме Белсату. Цалкам сакрэты гатавання камбучы Зміцер раскрывае ў новым выданні праграмы «Раніца з Белсатам» на YouTube-канале Белсат Лайф. Урывак дэманструем ужо цяпер у нашым эфіры. Такое камбуча. Это сложный симбиоз грибных культур и дрожжей. Получается, что грибы живут сверху, а дрожжи снизу. Ну, прям видно по таким, как темненьким ниточкам. Для камбучи важны две вещи. Это кофеин, который содержится в чае, и сахар. Это как бы как топливо.
полезно тем, что это ферментированный продукт. Это как кимчи, там, не знаю, какие-то еще вещи, которые, как это, пробиотики. Это живые пробиотические продукты. Камбуча, она безалкогольна, хотя это будет не совсем правда, потому что в ней есть процент алкоголя, как в кефире. Я думаю, многія наші глядачі яшчэ памятаюць гэтыя чайныя грыбы, якія стаялі на кухні ў такіх трохлітровых слоіках. Ну, а ў наш час, дарэчы, калі кажам не толькі пра грыбы, але і пра дроны, яны могуць не толькі забіваць, але і ратаваць жыцці. Як падчас паводкі в'етнамскі фермер выратаваў дзяцей з дапамогай беспілотніка, можна пабачыць у інстаграме Белсату і проста зараз. На гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу, ваши каментары, а таксама ўпадабанне. З вами працавалі Юлія Лабанова, Віталь Бабін. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.